Нюрнберг. Год 1550. Знакаміты майстар Кунц Лохнер атрымлівае заказ на 2 комплекты даспехаў. Адзін з заказчыкаў кароль польскі, вялікі князь літоўскі Жыгімонт Аўгуст. Вы памятаеце Жыгімонт Аўгуст. Барбара Радзівіл, Люблінская вуня, Лівонская вайна. Жыгімонт Аўгуст. Даспех атрымаўся фацэтным. У Жыгімонта Аўгуста не было нашчадку. Калі ён памёр, мужчынская галіна Егелонаў перарвалася. Даспех у якасці спадчыны атрымала яго сястра Ганна Егелонка. Яна адаслала яго ад другой сваёй сястры Кацярыне, каралеве Швецыі, у якасці падарунка для племянніка Жыгімонта Ваза. Маўляў, хай хлопчык глядзіць на яго і не забывае, што ў яго жылах цячэ крывя вялікай дынастыі. Праз гады Жыгімонт Ваза стане каралём Рэчы Паспалітай, а даспех застанецца ў Стакгольме, у каралеўскай збройні. Тут ён стаіць цяпер. Але вось што цікава. Кунц Лохнер зрабіў 2 комплекты даспеху. Адзін для караля і вялікага князя Жыгімонта Аўгуста. Другі для сапраўднага гаспадара Літвы.